Толькі на тэрыторыі Ленінскага района Брэста на сёння працуе 7 саветаў па ахове грамадскага правапарадку. Збіраецца штомесячна. У склад такіх камісій уваходзяць прадстаўнікі праваахоўных органаў і выканаўчай улады. У сферы іх увагі тых, хто меў праблемы з законам і знаходзіўся ў месцах пазбаўлення волі, моцныя аматары алкагольных напіткаў, сацыяльна небяспечныя сем'і, нелегальныя гандляры. Словам, тыя катэгорыі насельніцтва, хто патрабуе пільнай увагі з боку грамадства. Перша на размову запрасілі жанчыну-пенсіянерку, якая ўжо шмат гадоў нелегальна гандлюе спіртнымі напіткамі на разліў. Доход у жанчыны такой дзейнасці даволі вялікі, але вось як прыцягнуць яе да адказнасці за такую дзейнасць і што рабіць з тым, у чыіх сем'ях ёсць аматары наведваць такія кропкі. Штрафы ў адносінах да гандляркі ў памеры 20% ад размераў пенсіі для яе амаль што кропля ў моры. Это продолжается, поверьте мне, не один месяц и даже не один год. И даже не один год. Правда же? Потому что я лично в этой квартире был, лично изымал еще в 2007-2008 годах. То есть представляете, сколько лет это продолжается торговля. И мы все боремся, все составляем, протоколы периодически. Но мне кажется, уже настал тот период, когда пора заканчивать. Яшчэ на гэты раз на пасяджэнне запрасілі сацыяльна небяспечную сям'ю, сямейных дэбашыраў, няўрымслівых суседзяў і зноў жа аматараў спіртных напіткаў. Тэма алкагалізацыі насельніцтва на сёння бадай што адна з самых актуальных. Я думаю, что если мы будем говорить, например, о дорожной безопасности, то на сегодняшний момент мы отмечаем с вами снижение количества ДТП по вине нетрезвых водителей. Да, это замечательно, это положительная тенденция, но для того, чтобы она не перерастала и не набирала отрицательную динамику, необходимо проводить в том числе профилактику. Если мы говорим с вами о насилии в семье, как правило, все бытовые ссоры, они происходят именно на почве алкоголя. Толькі ў мікрараёне Рэчыса на сёння пад пільнай увагай такіх камісій знаходзіцца 350 праблемных грамадзян. З усімі імі вядзецца пастаянная работа, яны запрашаюцца на гэтые пасяджэнні. Как правило, приглашаем сюда лиц, которые совершили правонарушение впервые, то есть на тех лиц, которые могут повлиять гражданские люди, работники ЖЭСов, специальные службы, в том числе МЧС и другие заинтересованные службы. То есть это правонарушители, на которых может общественность повлиять и повоздействовать. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».